нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел ад рана. Езу Христе, змилуйся над нами. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вами. Дарагія браты і сёстры, гэтым набажэнствам крыжовага шляху хочам распачаць нашыя сёлетнія велікапостныя рэкалекцыі. Разам з Хрыстом хочам прайсці гэты Яго і наш крыжовы шлях. Хочам запрасіць Хрыста ў нашую штодзённасць, асабліва ў тыя цяжкасці, клопаты, нашыя крыжы. Нашая вера дае нам сілу менавіта праз тое, што Бог кажа: «Я буду з табой». Нашая вера не кажа, што тваё жыццё будзе лёгкім, простым, але вера нам кажа, што ва ўсіх гэтых цяжкасцях ты перадолееш, знойдзеш сілу, таму што я з табою. Хочам адкрыць сэрцы і кожную гэтую стацыю аднесці да нашых штодзённых сітуацый, каб у іх сапраўды заўважыць Бога. Вельмі часта ён незаўважальны, але ён ёсць. Няхай гэтыя разважанні памогуць нам усвядоміць блізкасць Пана Бога, асабліва на нашым штодзённым крыжовым шляху. Пане Езу, разам з табою мы пройдзем гэты крыжовы шлях, які ты прайшоў на гару Кальварыю, каб здзейсніць нашае адкупленне. Прагнем, каб разважанне над галоўнымі таямніцамі тваёй мукі напоўніла нашыя сэрцы жалем за грахі і ўдзячнасцю за тваю вялікую любоў да кожнага з нас. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя першая. Пан Езус асуджаны на смерць. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Суд у Пілата. Натоўп абвінавачвае бязвіннага Езуса. Пілат абвяшчае прысуд смерці, і ён памыляецца. Я таксама буду памыляцца шмат разоў у сваім жыцці, бо без засяроджанасці і малітвы не знайду і не распазнаю Бога. І ўва мне заўсёды будзе працягвацца барацьба дабра са злом, праўды з фальшам. Ці пераможа ўва мне Хрыстус? Калі я сваім позіркам, словам, думкаю асуджаю. Асуджаю тых, хто са мной побач, у доме маім, у працы, у школе. Асуджаю тых, каго бачу, ідучы ў магазин, вяртаючыся. А можа, усё маё жыццё – гэта пастаяннае асуджэнне. Усё, што вы зрабілі аднаму з братоў маіх меншых, гэта вы мне зрабілі. Пане, няўжо я, Пілат? Няўжо я цябе так асуджаю? Забіваю цябе позіркам сваім, думкаю, словам. Ачышчай мяне, Пане. Я дарога і праўда і жыццё, кажа Пан. Навучы мяне, Божа, глядзець на чалавека без асуджэння. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, виноватым нашим,
але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя другая. Пан Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Езус Христус бярэ на свае плечы цяжкі крыж. Падчас свайго жыцця на зямлі ён, як кожны чалавек, працаваў. Напэўна, не заўсёды гэта было лёгкая праца. Але ўжо тады Езус вучыўся зносіць усялякія выпрабаванні і крыжы. Калі штодзённая праца стамляе мяне, я думаю пра тое, што і Езус выконваў цяжкую фізічную працу, што не раз быў стомлены і змучаны. Большасць нашага жыцця мы праводзім у працы. Хочам мы гэтага ці не хочам. Праца з'яўляецца тым нашым штодзённым крыжам. Як я яго прымаю? Ці прымаю з любоўю, з абавязку? Гэта крыніца ўтрымання для мяне, для маіх блізкіх, родных. Гэта выраз любові. А можа, ахоплівае мяне лянота. Можа, пробую рознымі спосабамі уцячы, падмануць, злыгаць. А можа, часамі гэты крыж працы перакладаю на плечы іншых людзей. Езу Христе, Ты мужна узяў свой крыж. Кожны з нас мае свой крыж, сваю працу, свае абавязкі. Дай мне сілу і мужнасць прынимаць яе, не ўцякаць, але несці да канца з любоўю. Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя трэцяя. Пан Езус першы раз падае пад цяжарам крыжа. Кланяемся табе, Пане Езу Христе. Пан Езус першы раз падае. Дзе ж тыя, хто б падняў Езуса? Хворыя, якіх ён аздараўляў, галодныя, якіх карміў? Няма іх побач. Як хутка яны забыліся пра яго дабрыню. Як жа мала на свеце людзей, якія умеюць быць удзячнымі. Бог дае мне столькі ласкаў, дабротаў. Ці умею яму дзякаваць? Першы ўпадак, першы цяжкі, вельмі цяжкі досвед людскога граху – гэта досвед няўдзячнасці. Найбольш баліць Божае сэрца нашая людская няўдзячнасць. Увесь час просім, часамі нават патрабуем. Бог дае. Бог дае ў несканчонасць. А я нават не затрымаюся, каб падзякаваць. Менавіта гэты грэх няўдзячнасці так моцна прыгнятае Езуса падчас гэтага першага падзення. Богу дзякаваць
але таксама дзякаваць другому чалавеку. Бог дзейнічае праз людзей, которых дае на маім жыццёвым шляху. Шмат добрага чыняць людзі, вельмі шмат. Ці гэта бачу, заўважаю? Ці ўмею на хвіліну затрымацца і сказаць «Дзякуй». Дзякуй, што ты ёсць. Дзякуй за добрае слова. Дзякуй за канкрэтную дапамогу. Гэта хрысціянскі стыль жыцця, удзячнасці. Прыйдзем на святую імшу, эўхарыстыя – гэта падзяка. Ці сапраўды гэта будзе эўхарыстыя, калі ў сэрцы не будзе ўдзячнасці? Пане, у гневе сваім не асудзі мяне, і ў злосці сваёй не карай мяне. Змілуйся нада мною, Пане, бо я слабы. Аздараві мяне, Пане, бо нутро маё устрывожана, і душа мая вельмі спалоханая. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое. Будь воля Твоя. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем. И не уводь нас у спокусу. Ты за нас терпел ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христа. А яна маўчыць. Не ідзе да Пілата альбо да Каяфы, каб прасіць аб змяненні прысуду для свайго сына. Яна маўчыць. Яна ўсё ведае. Усё прымае, усё разумее. Разумее, што гэтыя пакуты яе сын церпіць дзеля збаўлення свету. Яна прыняла гэта ўжо тады, калі прыйшоў анёл і сказаў, што будзе сапраўды благаслаўлёнай. Гэта частка благаслаўлення. Дзіўная частка, цяжкая. Пазней Марыя навучыць і апосталаў разумець гэтую праўду. Праз цярпенне да хвалы. Няма іншай дарогі. Праз цярпенне да хвалы. Многаму яна навучыць і мяне, калі толькі папрашу аб гэтым, бо яна і мая маці. І пра гэта мне ніколі не трэба забывацца. Падчас гэтай стацыі перапрашаем добрага Бога за тое, што хочам пабудаваць сваё жыццё прыгожым, лёгкім, без цярпення. За тое, што вельмі часта падобныя да дзяцей, якія наракаюць, калі прыходзяць цяжкасці. За тое, што забываемся, што мы, хрысціяне, ідзем за Хрыстом, который прайшоў свой крыжовы шлях. А мы хочам інакш. Няма іншай дарогі да збаўлення. Няма іншай дарогі да хвалы, як менавіта праз свае цярпенні. Марыя, мудрая маці, вучы мяне спаглядаць мудра на сваё жыццё, каб я умеў з гонарам прыняць цярпенне, каб з вераю знайшоў Хрыста ў гэтым цярпенні, але таксама з мужнасцю ішоў да канца, разам з Езусам і разам з табою. Што мне сказаць табе, з чым параўнаць цябе, дачка Єрусалема? Да чаго прыпадобніць цябе, каб суцешыць цябе, дзева, дачка Сіёна? Бо вялікая, як мора,
знішчэнне Тваё. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 5. Сымон Кіранеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Сымон Кіранеец не разумее, чаму ён павінен дапамагаць Езусу. Яго змушаюць несці крыж. Толькі пазней ён усё зразумее. І будзе нават ганарыцца, што цярпеў разам з Сынам Божым. Калі напатыкаюць мяне выпрабаванні і цярпенні, прыму іх. Хоць, можа, адразу і не зразумею, для чаго яны дадзеныя. Бывае так, што Бог розным спосабам хоча прабудзіць мяне, дакрануцца да майго сэрца і да майго жыцця. Вельмі часта бывае так, што адзіным спосабам з'яўляецца менавіта цярпенне. Маё ўласнае, а можа, маіх блізкіх, родных. І тады я, як Сымон Кіранеец, запрошаны, каб несці іх крыж. Алкагольнай залежнасці, калецтва, незразумення і іншых, колькіх мы іх маем у нашай штодзённасці, нейкай несправядлівасці, непрыняцця праўды. Гэта тыя цяжкія крыжы. Не мае. Хочацца кінуць, адкінуць, уцячы. Не мая праблема. Езус Хрыстус прынімае дапамогу. Хочам і мы таксама знайсці сваё месца, як Сымон Кіранеец. Можа, часамі нават змушаныя праз сітуацыю, праз жыццё, але аднак узяць крыж, дапамагчы. Бо сапраўды дапамагаем Хрысту, каторага убачым у гэтым чалавеку, і гэтае нясенне больш нам патрэбнае, бо яно нас мяняе. Нясіце ярмо адзін аднаго, і так выконвайце закон Хрыстовы. Ойче наш, который есть у небе, владарство Твое, воля Твоя. Хлеба нашего штоденного. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 6. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Вераніка не магла так, як Сымон, узяць на свае плечы цяжар крыжа. Але тое, што яна можа зрабіць, робіць без ваганняў.
Магчыма, іншыя пабожныя ерузалемскія дзяўчаты таксама хацелі б выцерці яго змучаны і скрываўлены твар. Але зрабіла гэта толькі яна адна, бо была мужнаю. Пастараюся і я ніколі не прамінуць магчымасці быць добрым, каб камусьці прынесці палёгку. У цяжкія хвіліны, у розныя выпрабаванні. Буду мужным дзеля дабра бліжняга. Хочам цябе, Езу, перапрасіць за тое, што мы часамі не маем мужнасці, што мы вельмі баязлівыя, баімся рабіць дабро. Бо што іншыя скажуць, бо, можа, не выпадае, як зарэагіруе гэты чалавек. Баімся падысці, запытацца, падаць руку, звярнуць увагу. Лепей пайсці далей, спяшаць да сваіх спраў. Гэты скрываўлены твар Хрыста бачны ў кожным чалавеку, который патрабуе нашай дапамогі. Спавядаемся не толькі з грахоў думкамі, словамі, учынкам, але таксама занядбаннем. Меў магчымасць, як на далоні, зрабіць дабро і не зрабіў. Засумняваўся, пастыдаўся, спужаўся. Дай мне мужнасць, Езу, каб, як Вераніка, выкарыстаць кожную нагоду і ўчыніць дабро. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся табе, Пане Езу Хрысте. Езус другі раз падае, але адразу ж падымаецца. Ён вельмі змучаны. Я таксама бываю змучаны пасля цяжкай працы, пасля непраспанай ночы, пасля цяжкай размовы. Езус усё мужна і цярпліва зносіць, каб я мог быць моцны і ўмеў вытрымліваць розныя свае цяжкасці. Калі я гатовы заўсёды пасля падзення падняцца і распачаць усё нанова, то я магу многага дасягнуць. А часамі мне не хочацца. А часамі не маю ўжо сілы і надзеі. Толькі тады, калі буду з'яднаны з Хрыстом, толькі тады змагу падняцца, атрымаць гэтую палёгку, патрэбныя сілы і ў сэрцы надзеі. Гэта палова шляху. Яшчэ ўсё перад намі. Толькі ў Богу знайду сілы, каб вытрываць да канца. Таму буду маліцца. Маліцца таксама за сябе. Гэта не нейкі эгаізм, гэта клопат, каб вытрываць да канца. Устану, пайду да бацькі майго і скажу яму: «Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне, ойча».
Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое. Хлеба нашего штоденно. Ты за нас терпел от ран, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 8. Jezus uciaszaje jeruzalimskich żanczyn. Kłaniaемся Tobie, Pani Jezu Chryste. Jezus звяртаецца да жанчын, якія плачуць. Гледзячы на яго, яны галосяць. Яны не разумеюць, што адбываецца. Шкадуюць яго. Але Езус гаворыць не пра сябе і не пра свае цярпенні. Ён гаворыць ім пра іх жа самых і пра тых, каго трэба ратаваць. Дочкі Ярузалемскія, не плачце па мне, плачце па сабе і па дзецях вашых. А я? Ці не маю я звычкі скардзіцца, наракаць? Ці умею забываць пра сябе, а больш увагі прысвячаць іншым, а асабліва тым, каго павінен давесці да Хрыста? На ўсё наракаем. На гэты свет, на маладое пакаленне, на сучасныя звычаі, на касцёл, на Бога. А Езус пры гэтай стацыі кажа: паглядзі на сябе. Калі хочаш памяняць свет, не наракай, сам змяніся. А гэта ўжо нелёгка. Гэта ўжо праца ўсяго майго жыцця. Перапрашаем Цябе, Езу, за кожную скаргу, за нараканні, вельмі часта за пустыя словы, которымі адводжу увагу ад сябе, ад сваіх праблемаў і грахоў, а паказваю іншых. Дай мне, Езу, пазнаць праўду пра сябе, жыць гэтай праўдай і паводле гэтай праўды узрастаць і ісці шляхам збаўлення. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiluj się nad nami. Stacja 9. Jezus padaje 3 raz. Kłaniaемся Tobie, Pani Jezu Chryste. Jezus znoў падае, ужо 3 раз. І заўсёды дзеля аднаго і таго ж, дзеля адкуплення ўсіх грахоў, а значыць і маіх грахоў. У хвіліну, калі прыйдзе спакуса, падумаю, колькі ўжо маіх грахоў абцяжарвае Хрыста. Пры гэтай стацыі хочам шчыра перапрасіць Бога за тое, што так лёгка паддаемся спакусам.
У сваім духоўным жыцці часта ўжо ведаем, распазнаем спакусу, ведаем, да чаго яна можа давесці, але нічога не робім, каб супрацьстаяць. Перапрашаем Цябе, Езу, за тое, што мы прывыкаем да граху. Менавіта гэта абцяжарвае Цябе падчас трэцяга падзення, нашае нават нежаданне, каб нешта змяніць. Ведаю, што кепска раблю, кепска жыву, але нічога не раблю, каб памяняць. Неяк гэтак будзе. Пане Езу, скрушы маё сэрца, каб яно, напоўненае Тваёй ласкай, сапраўды захацела нешта змяніць. Ведаю, што гэта нелёгка, але з Тваёй дапамогай гэта магчыма. Таму выпрастайце вашыя апаўшыя рукі і аслаблыя калені. Рабіце простыя сцежкі нагамі вашымі, бо Пан з вамі. Ojcze nasz, który jest w niebie, Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Z Jezusa zdzierając odzienie. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Jezu, z Ciebie zdzierając odzienie. Але ў маіх вачах Ты і найдалей апрануты ў чалавечую годнасць, найпрыгажэйшы з сыноў чалавечых. Езу, навучы мяне шанаваць кожнага чалавека, не звяртаючы ўвагу на тое, як ён апрануты. Ствары ўва мне нанова чыстыя вочы, чыстыя думкі, чыстае сэрца. Не хачу дрэнна думаць пра іншых, не хачу быць нясціплым у паводзінах, словах, учынках. Перапрашаем Цябе, Езу, за тое, што так вельмі хутка паддаемся спакусе нячыстага позірку, которая сапраўды раздзяе чалавека, чыніць з чалавека прадмет, рэч. Пане Езу, хачу убачыць у Табе прыгажосць стварэння. Таксама у сабе, у іншым. Ты даў нам тое, што найпрыгажэйшае. А мы нейкім чынам гэтую прыгажосць зрабілі таварам, які можна прадаць, купіць. Езу Хрысте, прабач усе мае дрэнныя думкі, позіркі, жарты, словы. Ачышчай мяне, Езу, мукай сваёй сваёй крывёю. Адкіньце старога чалавека, які тлее ў падманлівых пажаданнях, і апраніцеся ў новага чалавека, створанага на падабенства Бога, у праведнасці і святасці праўды. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою.
и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Увесь боль і здзекі Ты выцерпеў у маўчанні. Маё ўкрыжаванне распасцягнута на ўсё жыццё, і яго боль прыходзіць да мяне штодня, кропля за кропляй. Часам я атрымліваю толькі адну кроплю, а часам іх шмат. Калі настане такі дзень, што іх бывае вельмі шмат, замкні, Пане, у той час мае вусны, каб я не наракаў, не скардзіўся, каб цярпліва зносіў усе выпрабаванні, а найгоршыя гэта крыўды. Езус вучыць нас маліцца, прабачаць тым, хто яго крыжуе. Якая ж вялікая любоў і міласэрнасць. Пане, яшчэ не ўмею, так як Ты. Яшчэ баляць раны, гучаць гэтыя крыўды, але веру, што праз Тваю любоў і міласэрнасць гэтыя раны зажывуць. І я навучуся, так як Ты, маліцца за тых, хто мяне крыжуе, словам, несправядлівасцю. Пане Езу, дай мне такую веру і любоў. Я укрыжаваўся разам з Христом, і ўжо не я жыву, а жыве ўва мне Христус. А што цяпер жыву ў целе, то жыву вераю ў Сына Божага, які палюбіў мяне і аддаў сябе за мяне. Ойча наш, который прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя. Хлеба нашего штодзённа дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем. Ты за нас терпел от ранов, Христе, змилуйся над нами. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езус памірае. Памірае дзеля мяне, хоць я тады яшчэ і не жыў, не ведаў яго, не верыў, не любіў. Але ён ужо тады любіў мяне. Не трэба шмат разважаць, думаць. Папросту трэба глядзець на крыж, на Хрыста, які за мяне памірае, і дзякаваць за такую вялікую любоў.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвек и на веки вечные. Аминь. Ты за нас терпел ад ранов, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 13. Тело Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Людзі злітаваліся над Табою і прыйшлі зняць Тваё цела з крыжа. Зняўшы, паклалі яго на рукі Маці Балеснай. Праз яе заступніцтва я узношу да Цябе, Божа, просьбу, каб змог я вытрываць на крыжовым шляху да канца майго жыцця. Дапамажы мне не зайсці з дарогі Тваіх запаведзяў, каб атрымаць вечнае шчасце ў небе. Дапамажы мне, Божа, заўсёды верыць і давяраць да канца. Дапамажы мне, Божа, несці свой крыж, не адкідаць яго, не хавацца, не ўцякаць. Дапамажы мне, Божа, у вернасці майму хрысціянству, майму пакліканню. Дапамажы мне, Божа, у праведнасці праз малітву, рэгулярную споведь і святую камунію. Дапамажы мне, Божа, у надзеі, каб яе ніколі не страціць. І разам з Божай Маці Балеснай нават у такую хвіліну спадзявацца і чакаць, што любоў усё перамагае, а Бог ёсць любоў. Ніхто з нас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе. Калі мы жывем, то жывем для Пана, калі ж паміраем, для Пана паміраем. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой. Між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшны, цяпер і ў хвіліну. Ты за нас терпел ад ранов, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 14. Тело Езуса Христа кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Па-чалавечы кажучы, усё скончана. Канец. Нічога ўжо не станецца. Гэта ж грабніца. Але Ты, Езу, уваскрос, і хвала Твайго з мёртвых паўстання вечнае. Дзякую Табе за цуд, таксама і майго, духоўнага ўваскрашэння. Найперш у сакраманце хросту, у кожнай споведзі, у кожнай перамозе над сабою, над спакусаю, над злом, у тым, што я станаўлюся новым чалавекам. Сапраўды так. Можа, гэта не заўсёды бачна, можа, не заўсёды хачу так хутка, як мне падаецца, але яно ёсць. Езу, Ты мяне аднаўляеш. Ты мяне ўваскрашаеш, Ты выводзіш з гробу граху, адчаю. Гэты цуд здзяйсняецца ўва мне. Дай мне мудрыя вочы, поўныя веры, каб я гэта бачыў,
каб не думаў, што ўсё маё хрысціянскае жыццё змарнаванае, бо гэта не так. Ты бачыш глыбей. Ты бачыш гэтае ўваскрасенне і радуешся са мною. Калі мы паяднаныя з Нім у падабенстве смерці Ягонай, то павінны быць паяднаныя і ў падабенстве Яго ўваскрасення. Ojcze nasz, który jest w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня. Ale zbaw nas od złego. Ty za nas cierpiał od ranów, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Усемагутны вечны Божа, згодна з Тваёй воляй наш Збаўца прыйшоў на зямлю і прыняў смерць на крыжы. Учыні просім, каб мы чэрпалі для сябе навуку з Яго цярплівасці і заслужылі удзел у Яго з мёртвых паўстанні. Праз Хрыста, Пана нашага. Памолімся ў інтэнцыях Айца Святога, просячы аб дар адпусту, который можам ахвяраваць за сябе альбо за душу церпячую ў чыстцы. Ойча наш, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённа, і адпусці нам правіны наш, як і мы адпускаем вінаватым наш, і не ўводзь нас у спакусу. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчын, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мары, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, цяпер і заўсёды, і на векі вечны. Вечны супакой дай памерлым, Пане, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ты за нас цярпеў ад рана,
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, інтенція этой святої мши, ксьонс Андрей молится за померлых Мария и Юзеф Вариводские. Я молюсь за померлую Софью Мечислава Янковских. На початку этой святої мши хотів би привітати ксенза Андрія Лисага, який буде у нас на протягу сьогодні, завтра, післязавтра. Свої думки выскажа нам, што тычыцца веры, сваё дасвядчэнне падзеліцца сваім дасвядчэннем, а таксама дапаможа нам у сакраменце споведзі на гэтыя дні, каб мы маглі добра падрыхтавацца да святаў велікодных, а таксама будзе ўдзельнічаць разам з намі у нашай малітве, якую мы заносім з усім касцёлам да трону Бога Усемагутнага. На пачатку этой святой мши перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашого. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, милосердный Отче, Ты нам, слабым людям, даешь потребную допомогу. Очень просим, каб з радостью приняли мы ласку одновления и свідчили об ёй життям побожним праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте, коли ласка. Читання книги мудрості Соломона. Помилково міркуючи, безбожники казали самі собі: «Зробім пастку на справедливого, бо ён безкорисний для нас і противиться нашим учинкам, докарає нас у грахах супроть закону, винуватить нас у грахах супроть нашого виховання. Обвящає, нібито ён ведає Бога і називає себе дітям Пана. Ён став для нас докором думок наших. Нам тяжко навіть глядіти на Його, бо життя Його не подобне до життя інших, і шляхи Його одрознюються. Ён признав нас чимсь фальшивим. Ён ухиляється від шляхов наших, як від нечистого. Щасливим називає конець справедливих і хвалиться, що Бог Ягоний Отець. Побачим ті правдивые слово Ягоные і проверим, що буде присконі Ягоним. Бо коли справедливий Син Божий, то Бог оборонить Його і вирве Його з руки противників. Проверим Його зневагою і мукою, каб познать Його лагодність і випробувати Його терпливість. Осудим Його на ганебную смерть, бо, як Ён каже, поклопотиться об їм. Так яны мерковали і помилилися, бо їхня злясливость заслепила їх. Яны не познали таємниць Божих, не сподівалися на отплату за святость, не думали про узнагороду для беззаганных душаў. Гэта Слово Божие.
Близький пан до тих, чиє серце змучено. Близький пан до тих, чиє серце змучено. Обличчя пана супроть тих, хто чинить зло, ка пам'ять про їх серці землі. Яни кличуть, і пан чує, і од усіх бідов їх вибавляє. Близький пан до тих, чиє серце змучено. Близький пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом йон збавляє. Шмат нещастя у праведного, але од усіх його ратує пан. Близький чиє серце змучено, йон стережив всі ягони кості, і ні одна з їх не зламається. Пан вибавляє душі слугов своїх, і кожний, хто на його сподяється, не буде покараний. Близький пан до тих, чиє серце змучено. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Не хлебом одним буде жить чоловік, але кожним словом, що виходить з уснов Божих. Хвала Тобі. Слово Божие, Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єзус хадзіў па Галілеі. Ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі намагаліся забіць яго. Набліжалася юдэйскае свята шатроў. Калі браты ягоныя пайшлі на свята, тады і ён пайшоў, аднак не адкрыта, а як бы патаемна. Некаторыя з жыхароў Єрусалема казалі: ці не той гэта, якога шукаюць, каб забіць? І вось ён гаворыць адкрыта, і нічога не кажуць яму. Можа, кіраўнікі на самой справе пераканаліся, што ён месія. Але мы ведаем яго, адкуль ён. А калі прыйдзе месія, то ніхто не будзе ведаць, адкуль ён. Тады Езус, які навучаў у святыні, усклікнуў, кажучы: і мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я. Але я прыйшоў не сам ад сябе, і праўдзівы той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён паслаў мяне. І намагаліся схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі, бо яшчэ не настаў ягоны час. Гэта слова Пана. З вераю ў Божае Слова узнясём да нашага Айца ў небе супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб у ім заўсёды ззяла святасць яго заснавальніка Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асобаў, каб яны былі верныя свайму пакліканню і нястомна імкнуліся да святасці. Цябе просім.
Молімся за хрысціянаў, якіх пераследуюць за іх рэлігійныя перакананні. Каб яны ў цяжкую хвіліну спазналі суцяшэнне ўкрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб яны імкнуліся жыць у згодзе з Божымі запаведзямі і не гублялі надзеі. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, даручаем Божай міласэрнасці святой памяці Марыю, Юзафа, Сафію і Мечыслава, просячы, каб добры Бог прабачыў ім усе грахі і прыняў да вечнай шчаслівасці ў небе. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы без нараканняў прынімалі цяжкасці і заўсёды спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, слухаючы Твайго Сына, мы верна наследавалі Яго ў нашым жыцці, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Благословен Ти, Пані Боже, сусвіту, подякуючи Твоїй щодрості, ми тримали хліб, плод землі, праця рук людських, а хвиром готовікам став для з хлібом життя. Благословлений Ти, Боже, навіки. Благословен Ти, Пані Боже, сусвіту, подякуючи Твоїй щодрості. Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог і Отець усемогутним. Просим Тебе, всемогутный Боже, праз мозг этой святой ахвяры отпусти нам наши провины и приведи нас чистых от грехов до вытоку этой небесной таямницы праз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z wami. Угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Боже. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашае сэрца ад неўпарадкавальных схільнасцяў і сярод зямных спраў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, святы, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста.
І ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы душаляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа.
бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, и дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Супокою вам усім. Супокой з тобою. Супокой з тобою. Супокой з тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючому життя вічного. Баранку Божий. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, і я не вартий, Ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені життю вічне. Амінь. У Христі ми маємо відкуплення кров'ю Його, відпущення провинів поводле багаття ласки Його.
Троицу. Gibt karanie. Молимся, милосердный Боже, принятый сакрамент нагадывая нам переход от старого до нового заповету. Дай просим, каб откинувши старую греховность, мы могли обновиться в святости праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною супроть спокусов и пастах злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душаў снують по свете. Амин. Сядьте на хвилину, дорогие братья и сестры. Хотел бы два слова сказать про порядок сегодня дальнейший и на завтрашний день. Сегодня еще будет споведь, после святой мши будет ksiądz посповедає. Тих, хто ще не був у сповіді, жадає приступити до сакраменту поєднання. Гэта першае. І так будзе тут споведь так 21, 21, 30. Каб тыя прыйшлі, хто не можа прыйсці да споведзі з прычыны працы. Поэтому закликаю наших так родных, близких, каб троху так вы іх натхнялі, каб яны прыходзілі пасповядацца вечарам тут, кажуць, у цішыне. Рахунак сумлення можна добры зрабіць, таксама памаліцца хоць хвілінку перад найсвяцейшым сакраментам, што вельмі важна. Завтрашні дзень наступны. Завтра будзе таксама святая мша з раніцы. У 9 гадзін раніцы будзе навука падчас святой мшы. У 10 гадзін будзе выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, адарацыя, калі ласка. Хто з колаў ружанцовых можа прыходзіць, мець якую хвіліну адарацыі. І не толькі ружанец памаліцца, а пасыйныя розныя малітвы ці яшчэ ж так, але можа таксама у цішыне адарацыі адбывацца, гэта вельмі важна. І на працягу дня будзе адарацыя да святой мшы на 19 гадзін. Перад святой мшою будзе благаслаўленне найсвяцейшым сакраментам, і затым святая мша на 19 гадзіне. На працягу дня будзе магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі таксама. Калі ласка, заўтра можаце так, хто можа прыйсці да касцёла, пабыць тут, памаліцца, ці крыжовы шлях прайсці нават самастойна, ці яшчэ як. То есть, ёсць магчымасць такой добрай малітвы, падрыхтоўкі, малітоўнай падрыхтоўкі да Вялікага посту, бо мы говорим пост, малітва, міластыня. Гэта ўсё складаецца, у гэтым усім заключаецца час пакуты, час пакаяння, час падрыхтоўкі да Пасхі. Поэтому будуць вось гэтыя дні, і ў нядзелю таксама будзе магчымасць і прыйсці, кажуць, позаурочны, позамшальны час, прыйсці, каб паспавядацца. Натхняюць дзеля гэтага. Таксама заўтра тоже будзе вечарам дапазна споведь, магчымасць да споведзі да 21 гадзіны, хоць цэлы дзень, але да 21 гадзіны, але ўжо ў нядзельку будзе толькі да імшы на 18:00. Пастарайцеся, каб тыя, хто не паспавядаўся, каб прыйсці да споведзі, каб вось так падрыхтавацца, бо ўжо так незадоўга Великаноц.
Вось гэта такія асноўныя аб'явы. Дзякую вам за ахвяраванні. Гэтыя ахвяранні, якія мы сабіраем падчас рэкалекцыі, мы перадамо ксяндзу рэкалекцыяністу. І дзякую таксама вам за тыя ахвяраванні, якія складаюцца на зборку аргана нашага. Так, вельмі марудні, але гэта ўсё збіраецца, бо там так столькі ўсякіх закавычак такіх розных тэхнічных, механічных, што трэба тут, там цярплівасці вельмі многа трэба. А зараз прыміце, калі ласка Божае, благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце головы на благаслаўленне, Пане наш Божа, узглянь ласкава на слугаў сваіх, якія спадзяюцца на Тваю міласэрнасць, і міласціва атулі іх нябеснаю дапамогай. Праз Христа Пана нашага. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Фабияне наш чудотвор.